Усім вітанкі, сёння у нас цяжкі дзень, сёння мы будзем біцца з Лейс і працягваць наше праходжанне з Сілсонгам. У нас амаль засталося 10% да заканчэння гэтага падарожжа. Так, дайце мне падрыхтавацца да таго, каб пачаць гэтую баёўку. Так, яшчэ патрэбна взяць падзараднае, каб амаль што можна было падзарадзіць дэвайсы. Так, зараз хутенька падрыхтуемся і будзем працягваць. Так, зараз пачнем. Трэба адкрыць гэтую трансляцыю на тэлефоне і вось. Мне здаецца, гэта будзе непроста, таму што я ўжо спрабаваў учора паглядзець, насколькі цяжка будзе прайсці гэты закуток з гэтай баёўкай з Лейс. Бо другая і трэця хваля босу, мне здаецца, вельмі складана, трэба вельмі шмат рухацца. Трэба, каб зоркі сышліся, каб не трапілі да нас яе удары. Ну, вы можаце самі паглядзець, наколькі гэта складана, але ж, мне здаецца, існуюць людзі, для якіх гэта будзе вельмі як-то проста, але для мяне гэта не зусім так адбываецца. Таму гэты стрым будзе больш медытацыйным і, мне здаецца, я не вельмі шмат змагу распавесці тут. Таму што трэба быць сканцэнтраваным, і гэта не факт, што мы зможам прайсці гэта сёння нават. Ёсць, канешне, сейф атакі, калі можна зверху біць клінком. Як першая фаза, гэта самая нескладаная тут таксама, і у нас ёсць толькі адна надзея, каб выкарыстоўваць прылады з нашымі пчолкамі ў трэцяй хвалі, каб хутенька даць гэты дэмэдж да гэтага боса. Па гісторыі тут гучыць, што мы хацелі бы раздзяліць Лейс з яе маці, якая спланавала яе дачку, і гэта прывяло да таго, каб
чорні ниці з'явилися у фармуме. Со стратегії я брав використовувати худкий клинок і так само, каб мець магчымасць хутенька аднавіць здароўе, мультибандинг і хутенькае звязванне. Ну вось пайшла другая хваля, і у другой хвалі, мне здаецца, яшчэ складаней, таму што ёсць тут шмат гэтых пастак з гэтым, і вельмі хутка можна страціць гэтае здароўе. Канешне, гэта не блашынае свята, але ж, мне здаецца, яшчэ складаней, каб не трапіць пад гэтыя ўсе пасткі ў другой хвалі, а ў трэцяй хвалі я нават маўчу. Там настолькі хутка ўсё адбываецца, што я нават губляюся з першых секунд. Так, тут яна дацягнулася да мяне. Вельмі не падабаюцца гэтыя саманавадзяльны. Так, ну вось і ўсё. І вось такім у такім тэмпе мы будзем сёння гуляць. Я не веду, некалькі гадзін нават, можа, да сканчання стрыму. Трэба будзе вельмі пільна глядзець, не дапускаць ніякіх памылак, вельмі складана у меня ўжо з прадыдучага, з апошняга стрыма, з папярэдняга. Баліць нават вялікі палец. Будем спрабаваць, будем глядзець. Змагацца да апошняга. Ну, калі не спяшацца, нават першая хваля можа быць вельмі ўдалай. Было бы добра, каб ішоў і заставалася поўнае здароўе. Так, пошла другая хваля. Накастовала тут
Так, гэтыя бурбалкі трэба не трапляць да іх. Бурбалки. Отжми. Такие высокие.
Так, ну другая хваля прайшла, ну гэта я бы тут не радуюся моцна, бо зараз будзе час. Я нават патрапіў тут у две гэтыя хвалі, але ж мне здаецца, з трымя распойтамі гэта было зараз немагчыма зрабіць. Стратегія біць зверху. Яна працоўная, але ж недакладна хуткая і моцная. Ще от ось гэты удар, ён здзейснівае пашкоджанне вельмі часта. Пошла артиллерия. Бомбочек. Там моцно было. Так само моцно.
Тут, здається, так само можна гуляти смарт. Може навіть вся та небезпека, яка дає друга хвиля і третя, можна зробити за допомогою використання, мабуть, одної пчолки, каб яна не давала каставаць гэтыя ўсе чорныя прылады небяспечныя. Можна паспрабаваць гэта зрабіць, і таксама можна паспрабаваць выкарыстоўваць гарпун. Мне здаецца, ён таксама дае шмат пашкоджанняў у якийсь момент тут якийсь, ось, наприклад, каб не губляць гэты час. Достає. Гэта не зразумела, як кантрыць. Цьому вверх. Не, нават удар не збівае гэты каст.
тады няма сэнсу кідаць гэтых пчолак. Каб спрабаваць збіць каст, можна паспрабаваць, канешне, здольнасць з 3 клінкамі выкарыстоўваць, калі ёсць шоўк, шкала шоўку. Так что я проспал тут. Так, надо контрить тут. Добре, что арена еще такая великая, что можно тут шмат просторы, каб пробегчы. Это может один момент, как не траплясь. Так, зараз стоит задача, каб увогуле не трапіць под якісь-небудзь пасткі і выпусціць на шмат пчолак, каб можа яны эту трэцюю хвалю бо я нават потрапіць я и не змогу, кроме таких вот моментов.
Ну, было бы здорово как... О, каб яшчэ захаваўся які-нибудь сіл, каб можна было аднавіць хелспойнты, але ж мне здаецца, калі быць яшчэ больш уважлівым, тады можна гэту трэцюю хвалю. Можа, нават яшчэ будзе хваля. Ну, паглядзім. Мне здаецца, мы трошки упэўнены сталі змагацца ў другой фазе.
Невеличкий припинок. Так, вернулись.
распухла. Мне еще надо мягкость убить. Вот хотим. Это всякие не работают. 4 пойдем. Не хапаю хуткости.
Нічого собі. Ну, гэта я не ведаю, тут трэба яшчэ разбегнуць гэтых двух.
Так, був рейд. Вітаночки, хто застався на стрімі. Сьогодні у нас вельми моцная і тяжкая бойка, і нават я
як тады нават не ведаю, ці здолеем мы сёння гэта прайсці, бо гэта які-то жах з гэтай трэцяй хваляй. Змаганне з Лейс. Мне нават каментаваць цяжка, што вітаночкі. Таму, калі вам падабаецца медыцына глядзець адно і тое ж некалькі часоў і займацца сваімі справамі, тады welcome. Нічога сабе. Ну, я так абрадаваўся, што гэтыя косткі адпрацавалі, а гэта нават не дапамагло. Таму сёння будзе пакутлівы дзень. 1,5 гадзіны ўжо прайшло ад стрыма з тым жа контентам, што і было. Таму будзем назіраць, я не ведаю, ці будзе эвалюцыйна мы зможам гэта зрабіць ці не. Не паспеў стрімер абжыцца, а ўжо спамеры вітаю. Так, кожны дзень мне прапануюць чип followers для канала, і гэта, мне здаецца, звычайна ўжо справа, хто на каналы, якія не вельмі вялікія, прыходзяць боты з таго сервісу, каб трошкі падрабіць грошы на гэтым. Але ж мы ведаем, што гэта амаль не вельмі эфектыўна гэта ўсё рабіць, таму як ёсць. Можа, вы распавядзеце пра тое, чым вы займаліся на папярэднім стриме у Англі Ральфа. Было што цікавае, ці новая гульня, ці прошлая гульня з Magic. Так, а мы будзем спрабаваць гэта гуляць такім чынам. Вось, яшчэ магу распавесці вам пра тое, што на папярэднім стриме быў такі квест з машрумам, дзе трэба было адгадаваць рыдлы, і мы паспяхова нават адгадалі больш за рыдлаў, амаль толькі 2 падглядзелі на YouTube, каб зразумець іменно лакацыі, якія патрэбна было наведаць. І таксама кажуць, што гэта дазваляе якую-то дадатковую кат-сцэну паглядзець у фінальным моманце гульні. Вось таму у нас таксама атрымалася гэта зрабіць, і сёння мы будзем амаль весь дзень, а можа весь стрым гуляць з Лейс у гэтай даганялкі і спадзявацца, што дзесьці нам пашчасціць. Можна заўважыць, што тут маці, яна скована ніцямі, таму што Лейс у прошлый раз скінулася нас спасаць, і такім чынам все гэта адбылося ў какпе трэцім з гэтымі чырвонымі ніцямі. Вось мы спрабуем яе ад гэтай чорных ніцях перамагчы. Так, это вот моцная атака другой хвали. Другая хваля надто не самая простая, и нават тяжко
на другой хвалі нават змагацца з босам. І сёння будзе такі паўторны контент, я бы сказаў. Ну, можа, пасля гэтага будзе штосьці цікавае, мы ўжо будзем набліжацца да канца. Так, ну, можна было па стратэгіі таксама Кокон заставіць на апошні момент, калі ўжо амаль зусім не будзе хелспойнтаў, можа паспрабаваць гэта наступным разам. А зараз трэба сканцэнтравацца, каб не трапіць пад гэтыя удары. Таксама ёсць, канешне, сейфпойнты у першай гэтай хвалі боса, нават зусім не складаны, але ж трэба быць уважлівым. Тут чамусь патрапіла. Таксама вельмі балюча. Яшчэ я вырашыў па стратэгіі тут занадта больш спрабаваць трымаць здароўе, таму што здароўя не хапае і мне цяжка не трапляць без пашкоджанняў. Таму у меня ёсць гэты мультибайндер, які 4 хелспойнты адраджае, і ёсць хуткае гэта звязванне, але ж ўсё роўна гэта складана падтрымліваць. Вось нават уже маска згубілася. Но гэта мне кубачкі косткі дапамаглі трошкі тут працягнуць час, мне здаецца. Так, гэта вельмі добры момент быў, каб падхіліцца, а тут гэтыя шупальцы дайшлі, дабраліся. Вось, ну, сёння у нас вот такі вот будзе бясконцая бойка такая. Спробуем патрымаць кокон, без кокона паспрабуем тут патанчыць, падбегчы, злавіць гэты рытм. Нават яна можа кантрыць твае ўдары і вельмі цяжка без пашкоджанняў выйсці з гэтай контры. Так, а чаму? Вось. Адпрацавала. Так, гэта мы ведалі, гэта мы бачылі, але ж ўсё роўна патрапілі. Можна таксама выкарыстоўваць гарпун, ён набліжае, тады больш хутчэй можна наносіць шкоды, каб хутчэй трымаць другую хвалю ці трэцюю.
Так, ну гэта ўжо наш пажарны, мы выкарысталі гэты копы на лекі. Можа яшчэ раз, да? Нават. Так, это я добра тут потрапіў. Што лячыўся, што не. Так, это ха-ха. Так само ха-ха. Так, а есть у нас есть трошки падтрымацца. Так, вось гэта я не люблю. І заўсёды, як ты бяжыш, яна все равно трапляе ў цябе. Ну, ось. Вось яно так адбываецца. Так, ну што можна яшчэ заўважыць? Гэта лакацыя бездна з чорнымі гэтымі ніцямі. Мы, калі дабылі 3 сэрцы з ляснога, з дзікага і з... я не памятаю, з каралагавай башні, гэта трэба памятаваць. Пры гэтых сэрцы нам даравалі гэтыя старцы гэты квяток, які дазваляе нам пагрузіцца ў гэтую цемру. Добрый вечар. Калі біць хуткім клінком зверху, тады, мне здаецца, гэта самы як-то бяспечны удар, каб не атрымліваць таксама пашкоды. Для гэта трэба лётаць, трымаць гэтую кнопку палёту. Тут трэба, можна гарпун выкарыстоўваць. Так, можна было гэтага пазбегнуць. Ну, ёсць такі удары вверх, які нават цяжка контрыць. Я нават не ведаю, так, што тут рабіць з гэтым. Можна было і не біцца. Было бы вельмі файна мець мультибайндер на 8 хелспоінтов, но такі нам не завезли. Куды? Яшчэ гэтыя бомбачкі. Так, что тут у нас? Зноўку гэта саманавадзяльныя стрэлы. Ну, хотелось бы пройсці гэтую бойку, паглядзець штосьці там далей.
Нават можа пасля трэцяй хвалі, так там яшчэ можа быць і чацвёртай, і можа маці ўжо там прыйсці, і гэта будзе, я не ведаю, так. Як гэта распавесці. Гульня скончыцца на тым, што будзе некалькі гадоў ляжаць гэтая гульня, каб прайсці гэтую частку. Пойдуць потым якія-небудзь туторыялы на ютубе, кажуць, якія прылады было бы файна мець, каб сябе трошкі жыццё аблегчыць з гэтым. Таксама запісацца ў школу кіберспорту, хуткасць, лоўкасць набіраць. Так, бяжым. Можна використовувати гарпун. Ну, калі трохи концентруєшся, тоді трошки прасцей гэта адбываецца. Це вже другая хваля пошла. Ша будем атрымліваць люлей. Так, тут палец заболел. Прилетела утка. Так, вот это я не люблю. Ой, это так само я не люблю. Добрый вечер. Так, тут не трапим, тут, конечно, это вот які не контрится. Угу. Ну, ось який-то замес тут. Якийсь то замес, який мені пощастило. Тут момент, на яким я обрадовался. Думал, гэта ўсё. Дакладна, гэта было не ўсё. Згубили маску, згубили 5 хилспоинтов, это вельмі мало, каб працягнуць супротив. Но не ведаю, нават зараз паспрабую закинуть пчелок, але ў наступным разе уже не буду гэта рабіць, потому что костак каштуе шмат. Ну, гэта шанец только калі простыя удары наробіць, і ты не потрапіў у гэтыя паскі. Ось тут ёсць якийсь шанец пазбегнуць гэтага всего. Гэтага Армагеддону. Яшчэ ёсць штосьці простае. Бо калі тут... ну ось, тут так яшчэ. Вось гэта трэба як-то таксама пазбегнуць. Яшчэ ёсць некаронны удар, які таксама будзе вельмі складана.
подбегнуть. Ну, вы бачили, что тут какие-то трындец. Контент на 200%. Можа ўзяць гэты контур, я не здольнасць, калі ты бачыш, што ўсё-таки наляціць уверх, тады ж каб не трымаць гэты два хелспойнты пашкоджання. Вот пра гэты удар я кажу, але мне здаецца, мне не хопіць канцэнтрацыі, каб яшчэ, ну і не хочацца губляць яшчэ і шоўк у такія моманты. Там можа і не патрэбна контрыць такі. Гэта наша ўжо трэцяя бойка з Лейс. Я памятаю, што была першая, другая і вось гэта ўжо на парадак трэцяя. Складанне і складанне. Так можна не потрапіў. Ну, ось там бачна, што гэты чорныя ніці яны так спаўзаюць у такі момант. Ну так, зразумела. Зразумела, што ты робіш. Так я не хацеў бы выкарыстоўваць. Ну, шмат чаго я не хацеў бы. Здаецца. Калі мала здароўя і яшчэ ёсць маска, трэба, здаецца, кокон усё ж такі гэты выкарыстоўваць, бо маска губляецца і гэта дае вельмі моцна, дэмаралізуе. Косткі. Працягнулі мне жыццё амаль на 3 мілісекунды. А маглі б все ж такі як-небудзь у больш важныя моманты адпрацоўваць. Як ваш дзянёчак? Што у вас новага? Ці змянілася штосьці? І сёння яшчэ можна павіншаваць з тым, што сёння пятніца, так? І працоўная нядзеля амаль скончана. І для тых, хто працуе, і для тых, хто вучыцца. Добры восеньскі дзень, каб набыць цукерак, заварыць себе кавы ці чаю, загортануцца ў які-небудзь плед, паглядзець свой любімы серыал ці фільм, ці мультфільм. Схадзіць у бар, паспілкаваціся з сябрамі, сустрэцца
Што яшчэ можна рабіць? Это называется прыходзьце пад канец струму, каб паглядзець, ці здолелі мы сёння гэта прайсці ці не. Так, калі цікава. Ці на наступным тыдні таксама разумець. Так, все здароўе згубілася. Як заўсёды, так. Угу. Ну что, ставлю хатку, что з адным кроссплейнтом гэта будзе не вельмі проста. Конечно, магчыма. Она пачала з этих з контраў своих ульт. Так, можна было б, ну, на всякий выпадок, калі мы будем бачыць, што все ж, што все ідзе вельмі файна, разламаў косткі, каб усе пчолкі былі на месцы. Но гэта калі на трэцяй хвалі ты бачыш, што у тебя есть шмат здароўя, ты зрабіў нейкія пашкоджанні, і толькі тады мае сэнс выпускаць гэтых мушак пчолак. А як ти мене так зачепила? Опять не попал. Да, другая хваля уже не ужоль. Не ужоль. Что за слова такие?
Мои вы костки. Дякую, що вирятували тут. Ось. Що за кульбіти? Ну вот что. Так было добро. Угу. Ну, калі вы лічыце, калі я маўчу, я лепей гуляю, гэта не так, таму не ведаю тут, як быць з гэтым. Цікаво ще розуміти, як яна ще рухається, і можна з кожним разом розуміти, що який буде наступний мувмент, але не докладно, тому ми завжди тут як на парашуті льотаємо. Гарпун. Так, тут так само можна було гарпун використовувати. Тут можна ще поглядіти її у очі. Ось тут можна було гарпун використовувати, але тут докладний удар зверху. Тут вельми довго ми були у польоті, тому нас застали у врасплох. Так само можна було спробувати позбавитися з маски, а взяти, ну, наприклад, ту річ, яка дозволяє з пошкодженнями так само отримувати силку для того, щоб більше здоров'я отримувати. Ось не потрапили до мене. Ой, вот это добрый поинт, коли яна вельмі низко гэтай бомбочки кидае, тоді можна больше пошкодженню донести. Не хочу я пакуль гэты кокон выкарыстоўваць. Пошчекотали пяточки там по версии. Так, сюди. Не. Вот ну куди завсёды там. Куди не бяжи. Там тут чужі і здесь тут чужі. Ну, зараз бег я так до кокона, каб трошки своє життя притягнуть. Не атрымалася.
Але ж атрымалася дабегчы да кокана, гэта ўжо паўсправы было. Гляжу на колькасць віверасаў і, мабыць, хтосьці заходзе з другіх стрымоў, каб паглядзець, ёсць які-небудзь прагрэс у гульні, і так гэтая лічба мяняецца з Так, ну што, тут мы ведаем, як біць, тут дакладна, тут будзе контрыць. Тут яшчэ раз вельмі лёгка вот гэты момант, калі яна не падпрыгвае уверх, а робіць 3 слэшы, гэта вельмі добра. Тут можна было выкарыстоўваць гарпун. Здесь таксама можна выкарыстоўваць гарпун, але ж таксама ёсць гэты контр. Так, тут таксама добра. Тут можна выкарыстоўваць гарпун, але закончыўся сілк, не адпрацавала. Гарпун. Так, потрапілі. Тут попалі паміж гэтымі слэшамі. Яшчэ раз тут можна зверху запрабаваць. Тут таксама. Тут паглядзім вочы, пачакаем. Паглядзім, што яна будзе рабіць. Вось тут можна было бы трапіць, но не трапілі. Тут вот добры момант, каб прабіць. Тут таксама. Тут уже по нам прилетела. Так, трэба яшчэ адзін удар, каб... І я не выбраўся з гэтага. Ну нічога. Так, яшчэ раз ось тут. Тут можна трошки набіць сябе да гэтага выкарыстання. Так, будзе контра. Тут добра, што падбег, таму што гэтай контры вельмі цяжка бегчы. Таксама можна трошки здароўя сябе вярнуць. Б'емся далей. Галоўнае ў другой хвалі гэта не трапіць на гэтыя паскі. Паскі тут, і калі быць трошки заўважлівым, нават калі патрапіў, тады ўжо не ісці ў гэтую бойку. Чакаць моманту. Так, патрапілі, тут таксама патрапілі. Тут не змаглі збегчы з гэтага. Ну, было добра, калі б яшчэ адзін быў бы удар, каб аднавіць шоўк і вярнуць хелспойнты. Таксама было бы добра, каб маска ўсё ж такі захавалася. Ну, будзем гэтаму накіроўвацца потихонечку, помаленечку, асцярожна. Двери зачиняются, наступная прыпынак кастрычніцкая. Так. Ну, гэта пакуль па часе дакладна не як Блашыннае свята, як трымала, мне здаецца, на 3 спаборніцтвы амаль там 6 гадзін. Але мы блізка да гэтага. Ну, вот так близко до друг друга стояли, что нават не заработал. Это
пошкодження хелспойнтів. А навошта? А як ти так зробила два гэтых слэша ўверх у подряд? Я так не розумію, що... Як гэта адбылася? Такого ніколі я не бачыў. Так, падляцелі, трэба трошки, можа... Дрэнна, што кокон пасярэдзіне стаіць. Так, гэта было балюча. Ой, гэта вообще. Гэта таксама. Я бежал со всех ног, все равно потрапил. Как вот мы попали тут, так само это предсказание, что отбудется тут. Это вельми добро. Так, час. Поспеем идти, мы поспели. Такой косткам. Так, треба хутка не бегчы. Ну як так-то, як? Ну окей, як гэта адбылося? Так ужо палец гэты баліць. На трыманне у паветры. Угу. Ну гэта таймінгі, гэта рандом, гэта яшчэ чакаць, пакуль шчасце к нам прыйдзе. Наступным чынам трэба яшчэ спрабаваць змяняць гэтыя кресты. Можна яшчэ паспрабаваць не выконваць хуткіх слэш, а ўзяць жніца, каб атрымліваць, спрабаваць дадатковы сілк. Але ж гэты босс вельмі хуткі, і можа гэты сілк не будзе так моцна фарміцца. І мы губляем гэтую хуткасць. Так, ты глядзела на мяне, я глядзеў на цябе. Перад тварам просто памахаў сваім лязо. А чаму? А таму. Так, ну мы тут потрапили, мы тут далей нават ад контры збеглі, але ж гэты высокія удары не контрыцца, ну, пакуль я не ведаю, гэта падконтрыць можа толькі з здольнасцямі контратакі. А чаму зноў? Чаму зноў? А таму? А таму што? Таму што? А чаму ўверх было? Хто яго ведае? Хто яго ведае? Мои солодкие бомбочки шикотали. Ну, пяточки. Так, тим... Вот так вот зробить. Не треба, не треба. Не треба. Зачепила меня за мою сукенку.
Боже, як так-то? Ну, это я не ведаю, як. Где тут потрібно лекаться, каб не траплять во что-нибудь. Ну, змена креста зараз адбудзецца, паспрабуем з другім. Можа нават калісьці паспрабаваць з ахотніцай. Так, тут таксама тут маска і хуткі гэты мультибардинг. Спачатку гэтая кат-сцэна была такая доўгая, а зараз, калі ты ўжо больш за 100 раз прагуляў, тады ўжо такая яна ўжо і доўгая атрымліваецца так. Ну, трэба будзе трошкі прыглядзецца з гэтым ударам зверху, таму што ён более медленны і трэба ведаць час, калі его выкарыстоўваць. Каб потрапіць ось тут. Яшчэ трэба ведаць сторону, на якую глядзіш, бо лязо оно такое. Так, хотели мы выкарыстоўваць гэтую здольнасць по шоўку, так нам і збілі адразу. Это пра што была і гаворка. Чаму вверх? Так, ну я ж подпрыгну. Можно было меня не чаплять. Так, другая фаза. Другая фаза, нічога не бачна, як заўсёды тут нам кірдык. Так, тут мы не потрапілі, тут куды нам. Мне здаецца, добрый час, каб так, вы гэтага не слухали. Не слыхали, што гэта быў добры час. Ну, амаль што нічога не змянілася. Мне нават здаецца, што хуткія удары даюць больш прасторы, каб маневрировать тут, а гэтае лязо, ну, трывае час і немножко цяжэй. Можа, трэба спрабаваць пазбегаць такіх вот удараў уверх праз гарпун, но дакладна
Незразумела калі і яно адбываецца уверх ці ўніз. Можа глядзець на клінок такім чынам. Не потрапіў. Як толькі ёсць момант, трэба падлекавацца. Ну, як заўсёды, добры час. Што гэта? Ну, а сэнс браць сіл, калі ёсць пашкоджанне ад чорных плям, тады яно ж губляе, забірае гэту сілу к сябе. Тады не мае сэнс выкарыстоўваць гэты клінок. Ну, калі, канешне, не трапляць зусім такія становішчы. Так. Павяртаем гэты сет. Можна яшчэ, калі ўсё роўна нам маску б'юць, паспрабаваць выкарыстоўваць яшчэ айтэм на дабаўленне сілку пры пашкоджаннях. Вось. Так, а чаму? А таму. Так, ну это какие-то клинчи мы пройшли. Треба з гэтага клинча подбегать. Лётаем туды-сюды, чакаем добрага моменту, каб пабіць.
Так, это знак на другую фазу. Можно тут поспробовать трошки больше нанести. Так, час обновиться. Есть. Глядим уважливо. Что мы можем у гэтым становішча зрабіць. Зноў глядзім. Тут ёсць дзірка. Тут вось гэтыя саманавадзяльныя стрэлы. Тут яшчэ раз. Так, тут не хапіла трошки. Тут робім ноги, тікаємо. Тут так само тікаємо. І тут тікаємо. Мы заўсёды тікаем, а калі біць мы не ведаем. Ось тут біць. Ось тут так само. Ось тут. Але ж зачепіла. Тут тікаем. Б'ем. Яшчэ тікаем. Б'ем. Обновляемся. Тут тікаем, тут яшчэ тікаем, тут я не ведаю, яшчэ трэба тікаць. Тут прыжкі. Все роўна гэты патрапілі. Так, ну не блага, не блага. Здаецца, гэта я возьму, а можа бы трэба было не браць. Ну калі ўжо другую фазу взяли, тады можа с таким же вынікам наступным разом не будем браць гэты кокон до апошняга моманту, як спасальны гэты круг. Спасальное коло колесо. Так, ну мы павінны тут адаптавацца таксама до гэтага ўсяго, каб быў шанец што-небудзь зрабіць, запуліць. Мы до другой амаль адаптаваліся, а до трэцяй мы вельмі не так часто мы маглі паглядзець, што так, гэта я ведаю, гэта вот это вот малацільны лятуць. Зноў бяжым. Калі біць, я не ведаю. Тут нават калі зверху ляцець, не паспяваеш. Так, это мы ведалі, можна было атрымаць гарпун. Тады тут гэта просто добрый вечер. Тут зараз трэба проляцець. Тут яна нас побіла. Можа мы штосьці. Так, ну ось тут гарпун. Так, ну і зноў цунамі. Цікава, змагу ці я нават паспрабаваць атрымаць здароўе. Не потрапил. Так хотелось. Ну ось. Тяжко. Кто казал, что будет легко? Никто. Там так и написано было.
Треба частей гарпун використовувати, каб больш пашкодження наносить. Угу. Ну, що це за удар? Хотел сказать, сбили мне маску, а я вспомнил, что маски немає, так обрадовался. Внутри. Есть маска. А, не, нема, там у меня зеленые эти плямы. Ну, добре. Так, треба, хотів я сказати, бути більш зауважливим. Як завсёды, коли кажеш гэта ўслых, штосьці адбываецца не тое, што ты хацеў. Это было паскудно. Цікаво, што гэта ўсяго лишь 90% гульні, і я вельмі не ўпэўнены, што пасля 90%, што гэта самы складаны босс у гэтай гульні. Гэта нават, мне здаецца, кветачкі. Не губляемся. Так, можна было гэтага не рабіць. Таксама. Так, насобирать бы трошки шелку. Гэты момант был, а я чамусьці мне не атрымалася гэтае звязана зрабіць, я не ведаю чаму. Спадзяюся, што гэта так набываецца скіл у гэтых гульнях.
Нават хацеў з гарпуном яе зловіць. Гэта мы ведаем. Тут будзе ўніз. Тут можна было выкарыстоўваць гарпун, але мы пашлі ў клінч. Каб набыць здароўе, зараз будзе контра. Тут хуценька можна было набіць здароўіцца. Здароўіцца, ашоўку, можа хуценькі паспею аднавіцца. Тут гэты бурбалкі вельмі не трэбныя. Тут такі гарпаном мы праляцелі. Чамусьці матэматычна мы не зразумелі, куды тут ісці. Тут ужо пайшлі гэтыя зноў бурбалкі. То нам яшчэ патрэбна было трохі шоўку атрымаць, а мы чамусьці паляцелі. Ну, маска дакладна патрэбна. Лепей, мне здаецца, з маскай, каб патрываць гэты крытычны удар, будзе псіхалагічней прасцей. Можна было бы таксама пажертваваць, ахвяраваць хуткі байдинг на 4 хелспойнты, ці наадварот атрымліваць толькі 3 хелспойнты, але ж захаваць хуткасць. Ну, паглядзім, можа наступным разам таксама паспрабуем зрабіць гэты баланс. Ах ты! Ну, які-то клінч зараз пайшло, таму што час і жаданне ўсё ж такі дабрацца да гэтай хвалі трэцяй. А, так ты ж яшчэ можаш і блок становіцца, так? Чамусьці згубілі гэты рытм. Ну, гэта звычайна. Это звычайна. Так, а я хацеў узяць, прыбраць, можа, хуткае звязванне заставіць, яшчэ лекаў дабавіць. Ну, каб рабіць гэты па 2 хелспойнты, трэба будзе вельмі шмат часу займаць. Тут часу хапіла. Тут мы все ведаем, тут мы б'ем уніз, не заўсёды б'ем уніз. Тут яшчэ ёсць момант, каб біць, тут я на кантрейце зноў уніз. Тут можна выкарыстоўваць гарпун, падлецелі вельмі высока. Падлецелі вельмі высока, паатрымалі люлей за гэта. Тут можна выкарыстоўваць гарпун. Тут будзе ўніз, тут можна было патрапіць, але не. Тут яшчэ б'ем, тут гэты удар, які не контрыцца. Тут возьмем мы таксама адной здаровіцца, зноў гэты удар, які не контрыцца. Так, сюды. Сюды не патрапіў чамусьці.
трошки міліметрів. Зачепило тут. Маску згубили, шкода. Знову клінч. Тут як-то отрималося не трапить. Тут так само, тут это опять удар, який не контрится. Бежим. Что лечились, а что не. Ну і знову. Ну і мені здається, є ще час. Поспробуємо, позмагаємося у онлайн. І потім, мені здається, це буде якась офлайн бойка, яка все ж таки можна було це скончити. Добрый вечер, доброй ночи, мы вас ведаем. Вельмі маленькое лязо не потрапіў на туды, куды жадаў. Так, сюды. Ты тут атрымліваеш, тут ты яшчэ тут зрабіла гэты блок. Тут закуток, трэба з него выходзіць, таму што мало прасторы. Зноў вось як так-то. Можна отойсти ад майго ратоўнага куна. Так, сюди б'ємо. Докладно можна було використовувати гарпун. Тут так само можна використовувати, тут трапляємо, б'ємо зверху, тут трапляємо, б'ємо зверху. Ну, тут ми отримлюємо. Так само б'ємо зверху, а чомусь ми не підпригнули. Ще б'ємо зверху, отримлюємо цей удар зверху, тут гарпун, тут ще раз удар зверху, тут так само удар зверху. Треба передохнути, треба набити ще один потрібен. Удар тут, ага. Зрозуміло, не поспели. Но все бачить, що ми робимо. Ми думаємо, що вона не бачить, а вона бачить. Так, тут ми отримуємо. Я б хотів десь тут по версії. Тут вона отримує пошкодження, але ж так само я. Ну, гэтага не трэба было рабіць. Тут хутенька прабегчы. Так само она потрапила, я потрапіў. Я по версии, але ж яна добралася до мяне, як заўсёды. Гарпун можна трохи подбить. Мы трохи подбили, можно тут трохи обновить здоровье. Тут нам подсказывают, как нас будут ломать в этой третьей частки фази. Ну що, тут треба бегче, треба... Що гэта, откуль?
Тебе навіть не бачно, де ти там. Ой, я не ведаю, як тут це можна. Ще не потрапив. Только летаем, только бегаем. Так, что это? Хвали. Шахвали. Може тут задание навпрост прожить який-то час. Це бігче треба. Так, це добрий момент, як... Не добрий момент, але ж... Жонка спытывала меня, ці цікава мне у гэта гуляць, ну, калі ёсць штосьці новае, тады, конечно, цікава, а калі такое, тады срака гарыць, час губляецца, так. Зноў, дзе наш гэты скіл? Верніся. Мы уже тебя выучили уздоўж. Не уздоўж. Мы ведаем твои слабые стороны, ведаем свои слабые стороны так само. Поглядели друг другу в очи, поглядели, что будем робить. Чекаем гэты момент, глядим, что яна робіць, і контрим таким чином. Таким чином ёсць тады шанец пройсціся трошки. Так сбила мне всю малину. Треба починати спочатку. Так, добрий час. Трималося обновитися. Ні-ні-ні-ні-ні. Не треба. Так само не треба. Так само не треба було робити. Так, є час. Это мы тут сустрелись с тобой. Что обновлялся, что не. Так, тримаемся, треба обновиться путинника. Не ризикуем тоді. Так, ще. Трапили, як завсёды. Сюди. Эх, не хапило.
гарпун. Да. Да, ну калі б гэта было двухфазнае спаборніцтва, тады б можна было выдохнуць. Самое складанае только наперадзе. Адчуваем гэтую пустоту нашага быцця і прымалася бы пару раз хаця б трапіць да яе, каб яшчэ можа трохі здароўя сябе атрымаць. Так я бегаю, тому що я нічого амаль не могу робити. Ой, что это? Лови волну, лови хвалю. Палец болить. Я тебя нават не бачу. Гэтага я і баяўся. Я забыўся, што дзве гэтыя хвалі. Гэта проста шанец. Калі гэтыя пчолкі можа здолеюць штосьці зрабіць, але я не ўпэўнены. А, ну вось, тут яшчэ ёсць гэтая фаза, так? Калі яна такія белыя сферы яшчэ б'е, і гэта кажа, што нават трэба цярпець да гэтага моманту. Нема больш пчолак. Ну, як на шампуры. Ну вось, здаецца, што пчолак трэба вось калі мы будзем бачыць гэтыя сферы, вось гэта тады момант, калі ты можаш гэта выкарыстоўваць, а раней не мае сэнсу, і тады трэба ў трэцяй фазе яшчэ як-то з ней змагацца так. Крестом гарпун. Тут яна будзе біць уверх. Трохи адновімся яшчэ раз уверх. Нам патрэбна здароўе, таму трэба які-то больш простыя ўдары, як бы яна выкарыстоўвала. Так я не патрапіў тут. Тут патрапіў, тут мы ведаем, тут зможам штосьці. Таксама, а чаму лезо не атрымалася дастаць так. Ну, так, ну гэта які-то раунд будзе не вельмі
Працягваем. У нас есть яшчэ час, каб гэта паглядзець. Так, хуткі клінч, гарпун, здоров'яце, ще. Эх, ну ты бок. Jeszcze. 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 И хилимся. Хилимся. Гарпун. Еще бьемся. Мы поглядели, але спробовали выкористать гарпун. Так, тут набили штосьці, поспели. Тут так само, там есть у версии штосьці обновить. Не потрапила, не... Тут амаль потрапила. Так, будет гэты каст. Я его чакал, але я не змог его законтрить. Снова неудалый момент. Чаму гэта там адбылося? Як ти дотягнулася? Ты тут, и там, и ты определися. Ну, тут мост не побила тут. Як це відбулося? Я у шоці. Після такого можна йти на YouTube і там глядіти, як забив за 2 хвилини без пошкоджень і так далі якого-небудь китайського плеєра чи іншого. Тому що вони всі таймінги знають і знають навіть які моменти, що де використовувати. У нас тут был тупый клинч. Хутки. Ще.
Не потримав кнопку зльоту. Дотягнулася. Я боюсь використовувати гарпун, коли не стоїть, тому що я не можу законтрити гэта, і так само буде отримувати пошкодження. Так. Наступним разом треба вибирати місце, де помирати. Це було пригоже. Жми меня, жми. Не дає по себе трапить. Ось гэты момент быў. Што гэтыя бешаныя даганялкі яшчэ. Так, хвали пошли. Ну, 3 удары удалося зрабіць.
Ну, было добре, што нават мы прыдзяржаліся 30 секунд у трэцяй хвалі, які прагрэс у гэтым усім. Так, это ўніз, гэта у нас далей контрыцца таксама ўніз, можна яшчэ ўніз, можна гарпун выкарыстоўваць, можна пабіць слэшы зрабіць, уніз, ульта атрымалася гарпун, яшчэ гарпун. Ну вось калі гарпун занадта блізка знаходзіцца, тады атрымліваецца пашкоджанне. Так, можна аднавіць хелспойнты. Так, чакаем наступнага шагоў. Так, тут падбілі, там падбілі, тут падбілі яшчэ маглі, але ж не хапіла трохі. Чакаем яшчэ гарпун. Контроль гарпун. Тут хутенько подбили. Тут обновили здоровье, уже другая хваля пошла. Можно было гарпун, но не дотягнулись. Чакаем, что тут будет отбываться. Пошкодження атрымалі, не трапілі. Хутка трэба бегчы. Тут таксама трапілі, тут балюча. Так, трэба знайсці момант, каб патрапіць усё ж таки, каб атрымаць хелспойнты. Магчымасць. Навіліся, бяжым. Адыходзім. Тут бяжым хутенька, тут яна нам усё дарогу перекрыла. Яшчэ б'ем. Атрымліваем пашкоджанне, зможам трохі зноў здароўе сябе вярнуць. Так, тут якийсь-то замес незручны адбыўся. Так, сюды доходим, сама доходим, тут трапляем, тут нас забили. Но трэба гэты кокон трымаць, спрабаваць з тым, чтобы кокон захаваўся до трэцяй хвалі. Так, б'емся сюды, б'емся тут, атрымліваем пашкоджаннем, яна таксама. Тут клинч жорсткі. Трымаем здароўе. Так, робім гэтыя размены тут. Чамусьці на паверсе не атрымалася палекацца, не ведаю чаму. Так, ну гэта на нас тут подставила нашей стратегии.
Ще раз. І все, ми вже подустали. Поспробуємо ще 20 хвилин. Навіть здоров'я. Воно добре б'ється, так. Так само. Б'єм. Нема того верхнього тари, так, стоїм. Зараз буде, не? Тут гарпун, тут буде от этот мой нелюблений удар, який от зараз я ще раз його трапляю. Так, є час. Тут треба бути заважливим. Важливим. Летять в ті плями. Навошти. Нормаль, нормаль. Нормаль змогли заховать и кокон, и провести другую хвалю.
Так, уже поплыл, уже поплыл. Это качели. Коли все проходит добро, потом все проходит дрэнно. Протягиваем гарпун. Был заблокованный. Не потрапил. Тут потрапил. Сама потрапила шмат. Гарпун. Подбила. Так, який-то клінч. Не розумію чому. Загубився гэтый таймінг. Ну, вот не попадаю. Не трапляю. Так, маску згубили уже. Тут якраз ми упали куди треба, куди не треба. Гэта не потрібно було робити. Звичайно. Звичайно, так само. Так, шмат клінчу гэта не зусім добра у гэтых абставінах. Так, тут гарпун, тут можна слеш зробити, тут можна зробити нижній слеш. Тут на неї напоролися гарпун. Так, тут вона нам додала пошкодження, тут можна покуль обновитися. Вона все ровно робить гэты верхній. Так, тут гарпун, тут можна... Саме було гарпун, але не потрапив. Ну, гэты Sonic Style. Sonic Style, що вельми шмат. Можна без його. Так, тут не попал. Тут так само. Да, скільки можна вже гэта робити? Здається, фігульну стільки не робила гэтага прийому, як тут. Ще й маску зламала. Максимов треба буде розуміти, як це коло болі і жаху контрить. Так, я 6 взял.
Так, потно. Потно. Пользоватись у офлайн. Мені здається. Запис. Треба буде зробити перепинок, відпочити. Поїсти. І з новими силами тоді ще раз пробувати. Ну, у нас ще час є. Амаль 10 хвилин. Може нам пощастить. Може нам пощастить. Може і ні. Затягнулися в эти щупальца. Так, ну звичайно, у такий момент контролер сказав пока. Добрый вечер. Так, а ты можешь вернуться? Вернулся. Так чомусь есть какие-то рассинхрон с контроллером.
Так, штосьці адбываецца тут. Ну, мне здаецца, предлагаю на гэтым скончыць тады, бо ўжо нават тэхніка тут чамусьці пачала трохі незразумела працаваць. Тады дзякуй, хто быў, дзякуй, што прыходзіце, і да наступнага разу. Дзякуй, што пакутвалі са мной. Спадзяюся, можа, офлайн атрымаецца прайсці і паглядзець тады далей наступны контент. Дзякуй тады ўсім і да сустрэчы.